Прывітанне, з вами Михаил Волчык і гэта серыя лекцый практычная сацыятэхніка. Я размаўляю пра супольнасці, апісваю розныя з'явы і гэта будзе цікава. Глядзіце. Сёння мы падымем тэму, як уплываюць персанальныя асабістыя стасункі на развіццё супольнасці. Ось. Гэта такая тэма даволі неадназначная, але яна паўставала ў шматлікіх размовах. Я назіраў і сам, канешне же, сам быў, не ведаю, ці ахвярай, ці пераможцам, ці... Ну, у любым разе, я таксама перажываў гэту з'яву. Асабістыя персанальныя стасункі ў супольнасці. Паехалі. Ну, перш за ўсё, да, я высклаў спіс з 6 пунктаў і важна вельмі што прагаварыць. Важна прагаварыць тое, што ў нас ёсць у супольнасці ядро, да, гэта найбольш актыўная частка удзельнікаў, ёсць удзельнікі, яны таксама удзельнікі, але яны не настолькі актыўныя, як ядро. Ёсць штосьці за супольнасцю, да, прыхільнікі звычайна. Ну, прыхільнікі у нас уже не супольнасць, гэта ўжо нехта іншы. Дык вось, пойдзем да першага пункту. Папаўненне, да. Супольнасць заўсёды імкнецца як бы вось пашырыцца. Нават нашы тыя суполкі, якія задавальняюць свае патрэбы ці самаразвіваюцца, яны ўсё роўна як бы імкнуцца падрасці, да, падрасці якасна ці колькасна, да, ось, ну, каб прыйшлі туды новыя людзі. І асабістыя стасункі гэта тое, што можа быць адным з тых такіх вось інструментаў прыводу новых людзей. Ось. У гэтым, магчыма, ёсць плюсы, да, таму што прыйшлі людзі, гэта стварае нейкую такую ілюзію шчасця, да, што нас становіцца больш, але ёсць вялікі выклік, да? Таму што, памятаеце, у нас ёсць працэс самавызначэння, да? Вось гэты працэс самавызначэння, калі няма нейкага ўплыву персанальных стасункаў на новага удзельніка, ён адбываецца пакрокава і захоплівае ўсе пункты самавызначэння, да? Пачынаецца там пошук месца, пошук ролі, прыняццё мэты, ну і нейкая актыўнасць, да? Вось гэты шлях праходзіцца вельмі паслядоўна. У асабістых стасунках можа штосьці прапусціцца. Да? На штосьці можа паглядзецца трохі пад іншым вуглом, таму што асабістыя стасункі яны як бы скажаюць, да? Скажаюць прастору. Вось і ў гэтым мінус. Гэтаму трэба быць гатова, і асабліва супольнасці, якія перажылі ўжо шмат усяго перажылі, і нейкія новыя такія па персанальных стасунках далучаюцца новыя людзі, там можа адбывацца шмат разбуральных з'яваў, да? Таму што мы ведаем, што у этапе старэння энергія супольнасці ідзе ўніз, да? Вось энергія супольнасці ідзе ўніз, прыходзіць новы чалавек, які не самавызначыўся, да? Ось пачынаецца разбурэнне, яшчэ больш хутка разбурэнне. Вось. Паехалі далей. Перамоўны працэс, да? Ось, калі ваш знаёмы, сябра, знаходзіцца ў іншай супольнасці, з якой узнікла фаза перамоў. Тут адбываецца таксама шмат паскарэнняў, да? Таму што вы ведаеце чалавека, можна наладзіць, знайсці патрэбнага чалавека ў патрэбным месцы, і такім чынам будзе ісці больш хуткая і менш вось такая затратная камунікацыя. Плюс, вядома, плюс. Які мінус? Мінус вельмі падобны на папярэдні пункт. Тое, што у персанальных стасунках можа атрымацца нейкае скажэнне каштоўнасцяў, да? Можа нейкае рашэнне прыняцца не ў тым каштоўнасным ядры, якое існуе ў гэтым супольнасці, да? А па-за. І такім чынам можа наладзіцца супольнасць, такая персанальная унія, да? Калі мы ставім нейкія камунікацыі, ну, назовем так, нейкія інтарэсы, да, супольнасці, пачынаюць дамінаваць інтарэсы нейкіх асобных людзей. Гэта праблема, ну, яе таксама можна ўбачыць, і персанальныя стасункі гэта першы такой індыкатар. Хоп, значыць, што-то можа падобнае вылезці. Можа, а можа і не вылезці. Гэта трэба сачыць. Наступнае, выгаранне, да. Персанальныя стасункі характарызуюцца інтэнсіўнасцю, да. Яна, як правіла, большая, чым дзесьці яшчэ. Ось, калі мы маем блізкага сябру, не ведаю, ці там жонку, ці дзеці, ці нейкіх іншых сваякоў знаёмых, і ў нас з імі інтэнсіўныя сувязі, гэтыя сувязі могуць увайсці ў фазу перагарання нашмат хутчэй, чым нармальны такія пастаўленыя сувязі, якія у вас існуюць у ядры ці ў супольнасці. Гэта таксама маем на ўвазе. Далей.
піяр. Окей, чаму я гэты пункт улучшыў? Звычайна на пачатку існавання супольнасці, памятаеце, да, гэты інфармацыйны ресурс, у нас першае кола гэта сваякі, знаёмыя, якія як бы даведваюцца пра супольнасць, да? Вось умоўна кажучы, супольнасць з'яўляецца першай для сваякоў знаёмых, да, бо іншыя могуць не ведаць. Вядома, можа так і не адбыцца, але у асноўным так, да, спачатку ведаюць свае. Дык вось, калі у вас шмат знаёмых і шмат сваякоў, вы можаце падумаць, што калі ўсе мои сваякі ведаюць ці падтрымліваюць мяне і знаёмыя, значыць, гэта адбылося і далей. А вот так не бывае. І атрымліваецца такое, як там, сферычны конь у вакууме ці штосьці ў вакууме. Атрымліваецца штосьці ў вакууме, на гэта трэба звяртаць увагу. Але, вядома, для першага штуршка вось гэты піяр сярод знаёмых сваякоў можа быць плюс. Ну, але, вядома, как там, цяжкія, блізкія нашы. Пераходзім да пункта 5. Падтрымка, да? Вядома, гэта класны пункт, калі насамрэч у вас атрымалася быць на адной хвалі, да? Калі вашы знаёмыя, вашы сваякі з'яўляюцца ў тым ліку вашымі адзінадумцамі. Бо не заўсёды так адбываецца. Напрыклад, сваякі могуць вас не падтрымліваць, не любіць, а можа быць, рознае бывае, да? А можа любіць і падтрымліваць. Тое самае са знаёмымі. Знаёмыя з працы, з вучобы, са школы, яны таксама могуць не падзяляць тыя каштоўнасці, якія вы культывуеце і хочаце распаўсюдзіць на ўвесь свет. Ну і нарэшце апошняе, да, але не менш значнае, гэта кластарызацыя і стварэнне метасупаў. Метасуп гэта супольнасць, метасупольнасць. Да? Вось гэта апошні пункт, ён можа быць таксама незаўважны, але ён вельмі такі як бы адчувальны становіцца. Да? Мы памятаем, што кластарызацыя ў адных з такіх падыходаў гэта выдзяленне ядраў з аднаго ядра. Да? І калі, напрыклад, з вашага ядра супольнасці выдзяляецца супольнасць з вашым знаёмым, блізкім, можа пры выдзяленні, як правіла, ці дзяленні, дакладна, узнікаюць канфлікты, да? І вось гэтыя канфлікты могуць перанесціся, да? І такім чынам можна пасапсаваць і стасункі з блізкім чалавекам, да? Ось, а можна і не сапсаваць. Магчыма, калі адбылося такое больш зрэлае выдзяленне, да? З аднаго ядра другога, можа адбывацца кластарызацыя з сувязямі са знакам плюс, да? З пазітыўнымі сувязямі. Таму тут як бы трэба заўсёды глядзець з двух бакоў. Тое самае супольнасць супольнасцяў, да, калі аб'ядноўваецца ўжо злучаюцца супольнасці, да, яны пачынаюць, там таксама стасункі персанальныя граюць не апошнюю ролю, і вы можаце гэта бачыць на розных аб'ёмах супольнасцяў, да, у тым ліку у розных палітычных навінаў. Да. Вось на гэтым усё, вось памятайце, персанальныя асабістыя стасункі гэта заўсёды і інь, і янь, да, гледзячы якой сітуацыі і як там склалася датычна вашай супольнасці. Да сустрэчы.